До 100-годия с дня нараджэння народнага пісьменніка Беларусі і нашага знакамітага земляка Івана Шамякіна ва ўсіх бібліятэках рэгіёна прайшлі тэматычныя выставы і літаратурныя сустрэчы. А наша тэлерадыёкампанія падрыхтавала спецыяльны выпуск праграмы «Добры вечар, Гомель». Яго аўтары знайшлі новыя цікавыя факты з біяграфіі беларускага класіка. Падрабязнасці раскажа Ганна Каральчук. 100 гадоў таму на Добрыжскай зямлі ў вёсцы Карма у сям'і лесніка Пятра Шамякіна з'явіўся на свет хлопчык Іван. Яго маленства прайшло сярод краявідаў беларускага Прыдняпроўя. Далей на яго жыццё прыпала вялікая чынная вайна. Ён ваяваў супраць фашызму з першага да апошняга дня і невыпадкова заявіў аб сабе менавіта як аўтар твораў на ваенную тэму. Стаць пісьменнікам я марыў. Марыў тады ўжо, калі настаў нічого асабліва. І нават раней, яшчэ на вайне, бо і там, паміж баямі, далёка на поўначы, у Мурманску, Кандалакшы, Петрозаводску, пасля і ў Польшы, на Одары, я вырываў часіны, каб нешта напісаць. Обо всем гэтым размаўлялі аўтар вядучая праграмы «Добры вечер, Гомель» Алена Трацэнка і яе госці. Сярод іх, дарэчы, чалавек, які асабіста ведаў Шамякіна, яго пляменнік Міхаіл Калінін. Яшчэ ў грымёрным пакоі ён паказвае ўсім фатаграфію з асабістага архіву і кнігі Шамякіна з дароўнымі подпісамі. Негледзячы на тое, што памёр Іван Пятровіч толькі 16 гадоў таму, многія факты з яго дзяцінства і юнацтва дагэтуль выклікаюць пытанні. Таму пры падрыхтоўцы сцэнарыя прыйшлося праводзіць журналісцкае расследаванне і звяртацца за дапамогай да гісторыка Юрыя Панкова. Дакладна мы даведаліся, у якім тэхнікуме вучыўся Іван Пятровіч Шамякін, бо ўсе інтэрнэт-крыніцы падаюць, вучыўся, скончыў гомельскі тэхнікум будаўнічых матэрыялаў. Нема такога тэхнікума, шукала шмат дзе. Гэта індустрыяльна-будаўнічы тэхнікум, будынак захаваўся, аднак вядома, што ў ім ужо нема ніякага тэхнікума. Гэта тут не падалёк на Кірава, і там раней было, ну, хто памятае, вучылішча рачнікоў. А яшчэ творы Шамякіна вельмі любяць сцэнарысты. Шмат з іх ператварыліся ў кінастужкі, знятыя не толькі ў Мінску, але і ў Маскве. Чаму? Верагодна таму, што там было ўсё. Ад кахання і звычайных жыццёвых сварак да вайны. За 60 гадоў творчага шляху ў свет выйшлі 130 кніг Шамякіна агульным тыражом звыш 25 мільёнаў экземпляраў. Сярод іх раманы «Крыніцы», «Сэрца на далоні», «Глыбокая плынь», «Вазьму твой боль» і «Пенталогія трывожнае шчасце». У меня, во-первых, все романы Шамякіна в моей библиотеке так. стоят. Вот. Это головное. Все, конечно, я перечитал. Половина из них с автографами. Но часть автографов я подарил библиотеке имени Герцена, музей автографа. Вот. Роман «Зенит» с автографом подарил областной библиотеке, вот, но немножко и себе оставил. Убачыць выпуск праграмы «Добры вечер, Гомель», прысвечаны Івану Шамякіну, можна на сайте тэлерадыёкампаніі «Гомель» і афіцыйным ютуб-канале. А завтра ў прамым эфіры ў 19:20 глядзіце яшчэ адзін юбілейны выпуск. Ён будзе прысвечаны 100-годзю яшчэ аднаго выбітнога пісьменніка Гомельшчыны – Івана Мележа. Ганна Каральчук, Сергей Камко, тэлерадыёкампанія «Гомель».